Лукашенко выйшаў у народ. Кіраўнік дзяржавы распавёў, як прайшоўся па самым цэнтры Менску без аховы і як яго ледзь не разарвалі. У Беларусі скончыліся грошы. Афіцыйная заява прагучала ў эфіры ўсіх тэлеканалаў. І што рабіць цяпер? Дыктатар сказаў такое, за што ў нармальнай краіне яго адразу ж пасадзілі. Чыноўнік ледзь не плюнуў яму ў твар. Лукашенко ляціць у Маскву на парад 9 траўня. Зеленскі паабяцаў арганізаваць паветраную частку свята пад акампанемент Кабзона. Афрыканец паскардзіўся на кошт колы ў Беларусі. Скончылася міліцыяй, міністрам і міжнародным скандалам. Дыктатар прызнаў, што сілавікі перагінаюць палку, а Масква афіцыйна аб'яўляе Беларусі вайну, пакуль беларускія самалёты ляцяць у бок Украіны. Што адбываецца? Гэта, ды і шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязана. Прывітанне, шановныя гледачы, дзякуй, што вы разам з намі. 5 траўня Лукашенко правёў нараду па эканоміцы і не на жарт разышоўся. Деньги, отсрочить, реструктуризировать, дайте из бюджета, помогите. Оказывается, наша легендарная прамысловасць цэментная ледзь трымаецца. І то толькі ці за кошт расійскіх крэдытаў, ці за кошт простых беларусаў, якія пераплочваюць за цэмент. Стоимость вывозимого цемента до 40% ниже, чем внутри страны. То есть вы своим людям продаете наполовину цемент дороже половину цены фактически, чем за пределы страны. Открыў дед Лукалумб Амерыку, што на беларусах нажываюцца, пакуль у Расею і найперш Кітай наш цэмент ідзе за капейкі, каб зарабіць. А адтуль мы яшчэ закупляем абсталяванне нашмат даражэйшае за рынкавы кошт. Контролерами отмечаются факты коррупции при поставках государственным предприятиям сырья и оборудования. У любой дэмакратычнай краіне пры такіх фактах з вусна ў кіраўніка дзяржавы ўжо б турмы поўніліся карупцыянерамі. Але не ў нас. У нас жа дыктатура, як любіць казаць Лукашенко. Толькі пры дыктатуры дырэктары-карупцыянеры могуць не проста спаць спакойна, але яшчэ і нахабна патрабаваць спісаць раскрадзеныя ў народа грошы пад выглядам мадэрнізацыі. $1 миллиард вложили, идите работайте. Так яны і працуюць, як Лукашенко загадаў. Кішэні самыя сябе не напоўняць. Калі ж раптам і ўзнікнуць пытанні, то заўсёды можна знайсці крайняга, як на горадні Азоць. Там дырэктар прадпрыемства Ігор Ляшенко, недзе на фоне гучыць як Лукашенко, рэхам, павесіў на свайго намесніка шкоду ў больш чым 1 мільён рублёў. Вынік закупленай у Расіі няякаснай цэглы. Быццам у нас такую цэглу не вырабляюць. Сітуацыя дайшла да трагічнай. 2 дзяцей засталіся без бацькі. Але колькі ж такіх цынічных дырэктараў, як Ляшенко, калі такі прыклад на чале дзяржавы? І Лукашенко. Што дрэннае, то гэта не ён, а як што добрае, то гэта толькі Лукашенко. И шевелиться надо каждый день, коль президент поручил. Вунь прэм'ер-міністр Александр Турчин са шкуры лезе, каб эканоміку Беларусі ўратаваць, пакуль яна несецца ў прорву. Бо што, аказваецца? То есть фактически денег нет. Амаль як класіка. Няма грошай, а вы трымаецеся. Вось, Турчин і трымаецца як можа. Але Лукашенко ўсё роўна не падабаецца, бо прэм'ер-міністр палез спярод бацькі ў пекла і думаў, што ён сапраўды быццам нешта можа ў Беларусі вырашыць. Макей таксама некалі думаў. І дзе цяпер Макей? Премьер новый, но президент у нас тот же. И линию определяет президент, и надо этой линии придерживаться. А лінія жыцця у нас адна – даіць кароваў і даіць Расею. Для чаго Лукашенко і ў Маскву сабраўся на 9 траўня. Але вялікі брат чамусьці ў апошнія тыдні адному свайму суседу палкі дасылае, а другому палкі ў колы ўстаўляе. Забаранілі малочку ваўкавыскага, белакту, мелкавіты, мазырскіх малочных прадуктаў і мяса жлобінскага мясакамбіната. Ну што за жлабы? Што ім шкада? А яшчэ расійскія памежнікі ўвялі кантроль на мяжы з Беларусю. Што адбываецца? Гэта ж бязмежжа нейкае. Ці на гарызонце не новыя малочныя войны, такімі тэмпамі можа дайсці і да таго, што Лукашенко на парад у Маскву ўвогуле не паедзе. Такое ж ужо было. Ды не раз, памятаеце, як у 2019-м, калі Лукашенко нават запрашэнне на парад з Крамлю не атрымаў. 9 мая – это праздник всех, и прежде всего белорусов. Поэтому на этой святой земле
Наверное, мы должны чаще собираться все представители бывших советских республик и даже главы государств. А гэта, дарэчы, было б выйсце. Правесці парад не на Краснай плошчадзе, вежы Крамлю трасуцца перад украінскімі дронамі, а ў Менску і сюды расійскае кіраўніцтва запрасіць. Тым больш да нас столькі расейцаў на майскія сабраліся, што, здаецца, і ў Маскве на 9 траўня нікога не застанецца. Сколько стоит поездка в Минск на 2 дня в 2026 году? Толькі вось не падабаецца такое не толькі беларусам, але і расейцам, якія да нас ужо пераехалі. Я сначала говорю: ребята, конечно, приезжайте, чем смогу, помогу. А вчера регистрацию получил и думаю: бач, няма чаго вам тут робить на хлебнике. Беларусь не гумовая. Між тым, у Лукашэнкі новая, геніяльная ідэя. А я бы там вот напротив этого рынка Боровляны выезжаешь, сад заложил бы там, под Минском. Паглядзіце толькі на твар Турчына, як ён толькі трымаецца, калі чуе, як шэф у чэхаўскім стылі збіраецца пасадзіць вакол Менска 3 вялікія сады. Хороший сад индустриального образа, мы умеем это делать. Уявіце, што Александр Генрыхіч некалі не стрымаецца перад Александром Рыгорычем і проста накіруе свайго шэфа ўслед за рускім караблём, або смачна так плюне ў гэты твар, які трасецца як з пахмелля. А можа, чаму як? Сапраўды трасецца з пахмелля. А мы тут шукаем нейкія хваробы. Просто ў апошні год Лукашенко регулярна чарачку перакульвае. Аказаў, што не п'е, памятайся, што нават ферменту няма. У меня нет фермента, который перерабатывает алкоголь, это наследство от матери. А дзе ж пры такіх навінах і не куляць чарачку? І Турчын, як бачна, выдатна ведае такую слабасць свайго кіраўніка. І ад таго здараюцца такія прасвятленні. Мінчукам жа варта падрыхтавацца. Хутка ў ваколіцах сталіцы пачнуць масава высаджваць яблыні. І гэта вам не адключэнне святла. Тут усё сур'ёзней будзе. Я бы там бы сад посадил. И мы Минск полностью бы обеспечили, плодовошное это яблоком бы обеспечили. Пладова-ягадным Лукашенко хацеў сказаць. Усю сталіцу забяспечыць танным віном і ўжо назву прыдумалі «Бацькава». Калі для народу знойдзены рэцэпт шчасця піць, то чыноўнікам Лукашенко загадаў нюхаць. Но это не я должен думать и смотреть, а хотя бы министр сельского хозяйства пошел с кухарем, понюхали и предложили. Этого нет. Панюхалі і прапанавалі. Гэта бачна прыклад з Расеі. Лукашенко вырашыў узяць. Там таксама ўсё нюхаюць і нюхаюць, а потым здзіўляюцца, што з іхнай Расеі матушкай адбываецца. Але ўсё ж не такі дрэнны Лукашенко, можа ён быць і добрым. Так, дырэктару агракамбіната Дзяржынскі Владзіміру Лук'янаву ўсё ж такі шмат у нас на лу. Ён з панскага пляча зрабіў падарунак у выглядзе аршанскага мясакансервнага камбіната і зоны да яго. Зоны таксама Лукашенко любіць, а аршанскі гэта пакуль яшчэ, дарэчы, пастаўляецца ў Расею. Но это не вы нашли, это я договорился с руководителем Дзержинского, он присутствует здесь, что он возьмет зону, это будет комбинат ее, ну подарок. А як вы ацэніце гэты падарунак? У Лукашенко з'явіўся новы фаварыт? Пішыце ў каментары, калі для вас гэта бяспечна, цікава абмеркаваць. Хаця зона даўно плача па самім Лукашенку. Пакуль жа ён толькі збіраецца садзіць сады ды сажаць людзей. Хаця ўжо і бачыць, што яго сілавікі перагінаюць палку. Мы ни в коем случае не должны перейти красную линию в отношениях с нашим обществом, с нашими людьми. Ни в коем случае мы не должны зажимать людей так, что они, особенно руководители, должны оглядываться на каждый шорох. Ни в коем случае. А такое есть. Люди должны жить смело в своей стране. Праўда, уся гэтая лібералізацыя не тычыцца палітычных. Тут у Лукашэнкі строга, яго ўлада гэта святое. Але некая лібералізацыя ў Беларусі пачалася, нават песні Цоя дазволілі, акрамя перемен. На сэрцах Лукашенко і правёў аперацыю, каб не патрабавалі ніякіх зменаў. А вось у Маскве змены ўжо наступілі. Ваенны парад у гэтым годзе хочуць правесці без вайсковай тэхнікі. Як гэта без вайсковай тэхнікі? Што гэта за парад такі? Проста ў парадным адзенні выйдуць і ўсё? Так нават Сталін у 1941 праводзіў з тэхнікай. Гэта ж як паспяховую спецаперацыю супраць Украіны па дэмілітарызацыі ды дэнацыфікацыі правялі, што на 5-м годзе
і парад страшна правесці, і дэмілітарызаваныя настолькі, што не могуць лішні раз тэхніку выводзіць. Замежныя лідары не могуць даляцець да Масквы, такі як прэм'ер Славаччыны Роберт Фіцо. Прыйдзецца яму на аўто ехаць праз Польшчу ды Беларусь. Так кажуць. Можа, па дарозе да Лукашэнкі заедзе чарачку кульне, а з Менску разам паляцяць. Але ж вось узяў ды сустрэўся ў Ерэване з Ціханаўскай. Ну як так? Лукашенко ўжо згубіў надзею. Пасля такога, як да Лукашэнкі ехаць? Як ён яму руку ціснуць будзе? Гэта ж адно рукапацісканне ад Ціханаўскай. Хіба толькі пасланне Лукашэнку ад Святланы Георгіўны, можа, прывязе, цікава якое. Можа, і Лукашенко хоча што Зеленскаму перадаць, бо украінцы заўважылі актыўнасць на мяжы. Нават Зеленскі мусіў выказацца. І також напередодні була Напередодні була доволі специфічна активність на участках межі України і Білорусі з боку Білорусі. Україна готова обороняти своїх людей, свой суверенітет, і кожен, кого спробують втягнути у любую агресивну діяльність супроти України, повинен гэта розуміти. проти України. І ў таго, амаль як у Гамлета, паўстала пытанне біць або не біць. Пакуль жа некаторыя замежныя лідары не ведаюць, як даляцець да Масквы, пра свой удзел у парадзе на Краснай плошчы заявіў Владзімір Зеленскі. Ён абяцае арганізаваць тэхнічную частку параду, а менавіта пралёт авіяцыі. Тым часам зусім нядаўна, напрыканцы красавіка, ў Берасці заўважылі самалёты, што ляцелі нібыта ў бок Украіны. Некаторыя каментатары нават сцвярджалі, ляцяць на Кіеў. Ці магло такое быць? Прывітанне, Зміцер. Прывітанне, наўрад ці. Як некалі пісаў расійскі класік, дарэчы, родам з Украіны, рэдкая птушка даляціць да сярэдзіны Дняпра. Зараз жалезныя птушкі не далятуць да сярэдзіны мяжы. Пра гэтых птушак і не толькі у сюжэце не арнітолага, але нашага калегі Змітра Лупача. Дроны і ракеты, на жаль, не даюць жыцця украінцам. А вось самалёты на дае тэрыторыі не лётаюць, як у першыя дні вайны. Нават блізка да мяжы падлятаць баяцца. Навучыліся украінцы іх спыняць. А нядаўна гарадзенскія міліцыянты пахваліліся, што таксама спыняюць нават самалёты. ГАИ Гродно. Инспектор, я же вроде нигде не нарушил. Превышать скорость движения опасно везде. Мы за безопасность не только на дорогах, Но и в небе. Але куды гарадзенскім аўтаінспектарам да глыбоцкіх? Там это ўмелі яшчэ напрыканцы 20-го стагоддзя. Гісторыя такая. У глыбокім вырашылі увекавечыць памяць авіяканструктара Паўла Сухого, які там нарадзіўся. І заадно перамагчы ў спрэчцы з Гомелем, дзе таксама прэтэндавалі на яго радзіму. Прывезлі з Баранавіча ў самалёт і паставілі на ўездзе ў горад. А побач на кальцавой развязцы стаяла двухпавярховая будка ДАІ. І пайшла пагалоска. У глыбокім самыя строгія інспектары. Нават самалёт здолелі спыніць. Міліцыянтам, відаць, такая слава не спадабалася. Будку прыбралі. Знеслі так, што і следу не засталося. Але памяць засталася. І вось цяпер Гродна вырашыла гэтую славу глыбока пераняць. Як калісьці Гомель хацеў забраць Сухого. Не далі тады, не дадуць і цяпер. Дарэчы, засталася памяці пра тое, як Лукашенко разам з Чарнамырдзіным некалі выкапываў памежны слуп. Хороший день, счастливый день для меня. Здавалася, ўсё ідзе па плане. Мяжу прыбралі, бярозку пасадзілі, засталося толькі самому Лукашенку ў Кремль пераехаць. Я сегодня счастлив. Для меня, молодого политика, это счастье. Але не пусцілі. А цяпер ужо расейцы не спяшаюцца пускаць нават сваіх у Беларусь. Бо едуць хто за свабодным інтэрнэтам, хто ад войска ўцякае. Пішуць, што нават намеснік міністра праз Менск у ЗША збег. Вось і робяць цяпер надзейную заслону на мяжы, каб ніхто без дазволу не праехаў. Так што Лукашенку, відаць, зноў давядзецца ляцець да Ельціна з Чарнамырдзіным, дамаўляцца пра адкрытыя межы. Тыя, можа, і дазволяць. Але назад он уже не вернецца. Зміцер Лупач прабел. Хай бы і заставаўся там ужо. Канцэрт Кабзона паслухаў бы, можа, на халяву. Выпіў бы савецкае шампанскае. Ён жа любіць усё савецкае. Ну так, але хоць он усюды яго насаджае, дзе толькі можна. Не ўсё яго атрымліваецца, як з тым слупком на мяжы не атрымалася. Нават штучны інтэлект ведае, які сапраўдны герб Беларусі, і намаляваў яго лукашысту. Ну так, сапраўды, некая дыверсія атрымалася. Я бацька ды з пагоні, як гэта магчыма? Хутка пагоня за ім будзе з боку ментоў.
Але некалі вернецца і пагоня, і гістарычны сцяг, і прыжывуцца ў беларусаў. Вось назва ж Беларусь прыжылася, нават памежнікі Лукашэнкі ведаюць, як краіна называецца. Мы ж змаглі гэта нават жыхарцы Расіі патлумачыць, не пабаяліся. Тым часам рускі свет падобна прыйшоў у Брэст. Але ж усе толькі радыя. Праўда, народ за гэта асуджаць нельга. Сваё ўсё забаронена, ці амаль усё. Нарэчы, у Берасці, калі верыць афіцыйным паведамленням, затрымалі людзей, што везлі аж на 32 кілаграма пораху. Аказалася ў Расею. Іначай хацелі царпушку зрадзіць, бо ў Расеі ўжо тэхніку з мінулай вайны на фронт адправілі. Да ішла чарга і да царпушкі. Порах порахам, а вось запраўку ў Беларусі дзяўчына ледзь не падарвала. Праўда, ніякая яна не тэрарыстка. У яе аўто з-пад капота пайшоў дым, і яна не прыдумала нічога лепшага, як пад'ехаць бліжэй да самай бензакалонкі. Ды яшчэ стала здымаць відэа, добрыя работнікі былі побач. А вось у Ереване прэзідэнт Францыі вырашыў зрабіць ранішнюю прабежку. І сабакі вулічныя за ім пабеглі. Знайшоў чым здзівіць. Лукашенко таксама некалі распавядаў, як пяшком па Менску хадзіў. І без сабакі яшчэ умкі тады не было. Дык ледзьве не парвалі яго людзі, як тузік грэлку на сувениры. Нет, я в магазины сейчас не хожу, по улицам тоже не хожу. После одного случая. Вот я еду на машине, ностальгия жуткая. Вот, страстное стремление пройти по улице, никого не трогая, вот просто пройти с людьми. Во-первых, это невозможно. Я однажды, года 3 тому назад, может 5 лет тому назад, вышел с своей резиденции, неожиданно для служб безопасности, с Октябрьской площади в сторону цирка пошел пешком. Вокруг смена то работает служба безопасности, головой отвечают за президента, они начали там шевелиться, я обернулся и их что-то упрекнул, одернул их. Голос у меня такой узнаваемый, сразу люди на остановке повернулись сразу, там девчонка с парнем, президент, все. Я не успел дойти до цирка, выстроилась целая демонстрация. Люди оборачивают. Что за демонстрация? Увидят во главе президент. Вроде по телевизору, наверное, никто не объявлял этой демонстрации. Я прошел 100 метров. Вокруг там, наверное, 1200 сразу человек возникло. Центральная улица. Мне порвали костюм. Я уже их просил. Слушайте, мне стыдно будет сфотографировать эту оппозицию в газете. Хоть трусы не рвите там. После этого я больше пешком по улице не хожу. Был такой у меня в жизни случай. Благо, что белорусы люди цивилизованные, порвали, совсем не сняли костюм. До цирку ён дайшоў і дагэтуль там. А вы верыце, што такое было магчыма? І ці гэта было сапраўды? Калі вы ў бяспецы, напішыце ў каментарах. Сістэма нікога не шкадуе. Вось жыхар Конга, афрыканскага, паскардзіўся, што Кока-кола падаражала. И милицианты хутка адрэагавалі. Как это возможно? Кока-кола 2 литра, это 5 рублей 21 копеек. Есть видео, которое я снимал. Они мне звонили. У меня сейчас проблемы в Беларуси. Не, кошты міліцыянты не абнізілі, а з-за гэтай колы ўзнікла цэлая кола праблему. Прыйшлося нават да міністра звяртацца. Все, что я хочу сейчас, я хочу просто спросить помочь. Министер юридического в этой стране, пожалуйста, просто хочу понимать. Але ўсё ж жыхару Афрыкі ўдалося вырвацца з Беларусі. Якраз ён абяцае расказаць усё, як было. Чакаем гэтага серыяла. Нікога не шкадуе сістэма. Як мы згадалі вышэй, добрая ідэя была б правесці парад у Менску пад гарантыяй Дональда Трампа. Прыехалі б у Менск сусветныя лідары, ды самога Трампа запрасіць. Вось дзе быў бы трыумф. Да дзеля таго б Лукашенко ўсіх палітвязняў бы выпусціў. А так прыйдзецца цяпер самому ляцець у Маскву, класціся ў вернасці, ухіляцца ад дрону, віляць хвастом перад Пуціным, як ягоны гумка перад ім. Мала таго, што трэба будзе трэсціся перад Пуціным, каб чаго не падсыпаў, так яшчэ і баяцца вось гэтых беспілотнікаў, раптам з ім не размінуцца. Але пра ўсё гэта ў наступным выданні абавязкова пакажам, раскажам і абмяркуем. Калі для вас гэта бяспечна, заставайцеся з намі. Будет очень интересно. Потерпите немножко. На следующей неделе все расскажем. Будет очень интересно. Дзякуй, што былі з праграмай «Прабел». Гэта ўсё на сёння. Да пабачэння.